Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, а перад вами незвычайны выпуск, прысвечаны сённяшняму доўгачаканаму выхаду ролевай гульні пра суровае сярэдневякоўе Kingdom Come Deliverance 2. Гэта працяг рэалістычнай РПГ, якая выйшла ў 2018 годзе і распавядала нам пра нялёгкі лёс сына простага каваля ў самай простай чэшскай вёсцы. Сям'ю, яго дом і мары пра бесклапотнае жыццё напаткала суровая рэчаіснасць. Вайна ўварвалася на парог, адабрала самае каштоўнае, пакінуўшы толькі помсту і злосць. Другую частку анансавалі меней чым год таму, у красавіку 2024, хоць распрацоўка, як аказалася, вядзецца ўжо як 6 гадоў. Працай займаюцца стваральнікі арыгінала, чэшская Woho Studios, на чале якой стаіць геймдызайнер Даніэль Ваўра, вядомы яшчэ па рабоце над першымі 2 мафіямі. Некалі пачаўшы з 11 чалавекамі ў маленькім офісе, каманда разраслася да неймаверных 250 прама зараз. Падзеі новай часткі адбываюцца ў 1403 годзе, практычна адразу пасля фіналу першай, у Багеміі, у каралевстве на тэрыторыі сучаснай Чэхіі. У Kingdom Come Deliverance на Скаліцу, гэта вёска галоўнага героя, напала армія полаўцаў, цюркамоўных наймітаў. Яны забілі мноства мясцовых жыхароў, у тым ліку і бацькоў Індржыха. У англамоўнай версіі ён, дарэчы, Генры, а таксама спалілі паселішча ўшчэнт. Гэты лакальны вэрхал разгарнуўся на фоне рэальных гістарычных падзей. Пачатак 15 стагоддзя быў вельмі няпростым для каралеўства Багеміі. Да 1378 года дзяржавай кіраваў Карл IV, вельмі выбітны чэшскі кароль і імператар свяшчэннай рымскай імперыі. Аднак пасля яго смерці на пасаду ўзышоў яго сын Вацлаў IV, які, можа, і не быў зусім ужо бяздарным кіраўніком, але ж талентамі бацькі не валодаў. Яго сумнеўныя рашэнні і слабасць палітычнай улады прывялі да таго, што ў 1402 ён трапіў у палон да ўласнага брата, венгерскага караля Жыгімонта, які, заручыўшыся часткова падтрымкай чэшскай шляхты, вырашыў захапіць уладу ў Багеміі. І таму на вёску нашага героя Скаліцу ў пралогу першай часткі і напаў якраз адзін з падручных Жыгімонта, Марквард фон Ауліц, менавіта яму Індржых і пакляўся адпомсціць за смерць сваіх бацькоў. У Kingdom Come Deliverance 2 галоўны герой адправіцца ў Кутенберг, вялікі горад на ўсходзе ад Прагі, які ў Чэхіі зараз мае назву Кутна гара. Распрацоўшчыкі пастараліся захаваць гістарычнасць асяроддзя. Пры гэтым свет гульні будзе амаль што ў 2 разы болей, чым у першай частцы. І калі падзеі арыгіналу ў асноўным разгортваліся вакол невялікіх вёсак, замкаў і на фоне прыроды, то ў новай гульні карыстальнікаў чакае сапраўды вялікія населеныя пункты. Акрамя Кутенберга, Індржыху атрымаецца наведаць і іншыя тэрыторыі Багеміі, у тым ліку Багемскі рай, мясцовы заказнік з вельмі прыгожай прыродай. Сама гісторыя завядзе нас на бок чэшскіх мяцежнікаў супраць новай венгерскай улады, і адным з заданняў будзе разам з сябрам панам Янам Птачыкам даставіць ліст да мясцовага шляхціца. Здавалася, што можа пайсці не па плане, але менавіта тут мы хутчэй усяго трэпім у засаду, а зваліўшыся з каня згубім не столькі памяць, колькі ўсе свае мінулыя ўмеласці. Такім чынам распрацоўшчыкі вырашылі пытанне, як нанова паляпшаць персанажа, які па логіцы пасля першай часткі павінен усё ўмець. Сюды перабяруцца прынцыпы і сістэмы прагрэсіі з арыгінала, а значыць, здольнасці галоўнага героя будуць развівацца па меры іх выкарыстання. Ролевая сістэма абяцае быць нескладанай. Некаторыя навыкі спросцяць і аб'яднаюць, таму яны будуць адрознівацца. З таго, што дакладна прыбяруць, Індржых умее чытаць і пісаць, а таксама валодаць зброяй блізкага бою і верхавой яздой. Не ўсё яму адбіла і зноў вучыць літаркі не прыйдзецца. Хаця гэта была вельмі цікавая механіка ў першай частцы, дзе ў залежнасці ад узроўня ўмеласці тэкст перад героем складваўся ці ў абракадабру, ці больш-менш быў падобны на нармальны. Ці атрымаецца Індра пабываць у лакацыях з першай гульні, пакуль невядома. Затое распрацоўшчыкі ўжо пацвердзілі, што другая частка стане не толькі фіналам гісторыі, але і атрымае больш сур'ёзны тон апавядання, хоць, вядома, ніякіх сярэдневяковых прыгод тыпу п'янак і гульбіш нас не пазбавіць, як і фірмовых жартаў і недарэчных дыялогаў з квестамі. Да гэтага ўсяго навічкам не трэба пужацца, першую частку праходзіць не абавязкова, усё распавядуць, пакажуць і навучаць. Kingdom Come Deliverance 2 – гэта складаная ролевая гульня ад першай асобы і ў адкрытым свеце. Вам трэба будзе даследаваць рэалістычнае сярэдневяковае асяроддзе, пастаянна вучыцца новым і усяляк паляпшаць свае ўмеласці, выконваць разнастайныя квесты, гандляваць і, вядома, змагацца з самымі рознымі ворагамі. Ад звычайных бандытаў да цяжка экіпірованых рыцараў. Гэта не фэнтэзі-ралёўка, таму ніякіх троляў і драконаў вы тут не ўбачыце, але адсутнасць фантастычных істот ваша жыццё тут лягчэй, пэўна, не зробіць. Правдападобная сістэма бою была адным з ключавых геймплейных элементаў першай часткі.
З дапамогай крыжавіны ў цэнтры экрана трэба было выбіраць кірунак для удару, але не проста так, а ў адпаведнасці з тым, якую стойку заняў праціўнік і ці зможа ён адбіць атаку. Камбінацыя удараў і контрудараў важная частка баявой сістэмы, як і тып зброі, якім карыстаецца галоўны герой. Не меншае значэнне ў баі гуляючай даспехі, прычым начапіць латы тут просто не атрымаецца. Трэба спачатку надзець на персанажа ўсе неабходныя для гэтага пласты экіпіроўкі, што, вядома, значна знізіць спрытнасць індыржыха ў баі. Асвоіць такую сістэму бойкі насамрэч вельмі няпроста. Але, калі ўсё ж атрымоўвалася гэта зрабіць, бітвы тут жа ператвараліся ў займальныя тактычныя гульні, дзе нават адна памылка магла прывесці да паразы. І менавіта баёўка была адной з прычын, чаму некаторыя геймеры кідалі праходжанне. У другой частцы будзе ўсё роўна тое ж самае і нават лепш. Па словах аўтараў, баявую сістэму ў Kingdom Come Deliverance 2 дапрацавалі і разнастаілі, дадаўшы ў яе новыя элементы, але зменшылі колькасць кірункаў для удару на адзін і пры гэтым захавалі яе глыбіню і складанасць. Змагацца будзе ўсё так жа няпроста, але мяркуючы па ўсім, нават больш займальна, чым у першай частцы. Яшчэ адно важнае новаўвядзенне ў баявую сістэму з'явяцца арбалеты і самы прымітыўны від агнястрэльнай зброі – куляўрыны ці рушніцы. Гэта доўгія металічныя трубкі, у якія засыпаўся порах з кулі, і праз адмысловую дзірачку з дапамогай кнота гэта ўсё падпальвалася. Доўга, недакладна, але вельмі гучна. Так што ворагаў вы мінімум напалохаеце, як і іх коней. Яна больш будзе дапаможнай зброі, з якой няблага пачынаць бойку. Ні таго, ні іншага ў першай частцы не было, аднак там былі лукі, страляць з якіх даволі складана з-за адсутнасці прыцэла. Выпускаць стралу даводзілася на вока. Хутчэй за ўсё, па тым жа хардкорным прынцыпе без дапаможнага паказальніка будуць працаваць і арбалет з агнястрэлам. У роліках не ў галоўнага героя, але ж былі заўважаны павезы, адмысловыя шчыты для арбалетчыкаў, якія могуць упірацца ў глебу і рабіцца часовым бастыёнам, але пра іх выкарыстанне распрацоўшчыкі нічога не сказалі. Нікуды не падзенуцца ў другой частцы і элементы выжывання, знаёмыя па папярэдняй гульні. Індыржыху трэба будзе спаталяць смагу і прымаць ежу, каб не памерці ад голаду, паляваць, гатаваць, ці красці. Неабходнасць сачыць за ўласнай гігіенай таксама, хутчэй за ўсё, нікуды не падзенецца. Нагадаю, што ў першай частцы трэба перыядычна мыцца, інакш была рызыка адпудзіць ад сябе некаторых NPC смуродным пахам і брудным тварам. Цяпер, дарэчы, на каментарыі мінакоў пра ваш знешні выгляд у горадзе, напрыклад, можна адказваць, ці выбачыўшыся, ці даслаць да вядомай маткі. У нас будзе, а дакладней верніца і верны сабака Мат з першай часткі, мянушка з англійскай версіі. І свой конь Пэблс, ці сіўка, якога не абавязкова прадаваць, каб набыць больш хуткага. Яны таксама будуць з часам паляпшаць свае параметры. Верніца легендарны святар-алкаш, з якім звязаны адзін з самых запамінальных квестаў першай часткі. Візуальна другая частка будзе выглядаць у разы лепш арыгінала. Аб'екты стануць больш дэталізаваныя, а тэкстуры рэалістычныя. Зменіцца і знешні выгляд галоўнага героя. У цэлым графічная розніца паміж часткамі адчувальная нават па роліках. Хоць у арыгінале ёсць надзейная сістэма маралі і рэпутацыі, распрацоўшчыкі патлумачылі, што Kingdom Come Deliverance 2 яна будзе выведзена на новы ўзровень. Напрыклад, дзякуючы больш разумнаму штучнаму інтэлекту, жыхары вёсак і пасёлкаў цяпер будуць лепш разумець сутнасць таго, што адбываецца, калі ўбачаць кроў на вопратцы Індра адразу пасля таго, як адбылося нейкае здарэнне. Усё гэта звязана з абяцаннем пашырыць магчымасці выбару ў РПГ. Гульцы змогуць альбо выратаваць свет, альбо далучыцца да яго знішчэння. У якасці спосабу вырашэння праблем гульцы могуць выкарыстоўваць як уменні весці размовы, ці утоенасці і, вядома ж, грубую сілу. Сістэма рэпутацыі будзе ўплываць не толькі на цэны ў гандляроў, але і на вырашэнне канфліктаў у заданнях. Распрацоўшчыкі адзначаюць, што стыль гульні будзе наўпрост уплываць на віртуальны сярэдневяковы свет багеміі. Механіка дазволіць гульцам ужыцца ў ролю і адыгрываць свайго персанажа, прымаючы разнастайныя рашэнні. Kingdom Come Deliverance 2 абяцае стаць грандыёзным працягам, пашыраючы ўсе аспекты арыгінальнай гульні. Вядомыя персанажы, новыя сюжэтныя лініі, больш глыбокая сістэма квестаў і баёўкі, палепшаная графіка і анімацыі. Усё гэта робіць гульню адным з самых адметных рэлізаў гэтага года. Нас чакае займальнае падарожжа па гістарычна дакладным свеце багеміі 15 стагоддзя, дзе кожнае ваша дзеянне будзе мець наступствы. Незалежна ад таго, ці былі вы прыхільнікам першай часткі, ці пачатковец у гэтым свеце, гэта прыгода індыржыха, безумоўна, заслугоўвае вашай увагі. У Беларусі яна, на жаль, недаступна,
Іншыя рэгіёны 60 еўра, 253 злотых ці 1600 грыўняў. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсарам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і записывайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч.